сюда, вы спереди должны идти. Как идем? С тобой идем? Да. За тобой идем? Да.
наше авто з апаратурою заїхало на пляцовку. Коли ласка, зробіть цієї машини коридор, щоб вона могла стати ось там, насупротив входу у костюм. О, они бы-то припарковались. Соня? Коли ласка, дороженькі білорусочки, освободите ось черных стенов, крышечку места. Анархисты, подойдите, коли ласка, ближе всередину. Нам треба припарковать авто. Путин! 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 Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Niech żyje Polska! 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 Теперь гучно. Żyje Ruś! Żyje Ruś! Żyje Ruś! Дозвольте мне, коли ласка, до микрофона закликать, запросить, кажите, як завгодно, президент-електку, національну лідерку Білорусі Світлану Тихановську. Дякую. Дякую велике. Дорогие белорусы и белоруски, наши замежные партнеры и сябры. Сегодня я к вам пришла з одним словом. Я ганаруся. Я ганаруся кожним і кожною, хто, не глядячи на страшилки режиму, вийшов сьогодні на цей марш. Дякую вам усім. Кожним і кожний, хто, не глядячи на тяжкості, протягує працю для Білорусі, удільничає у політичному житті, а хтось просто тихо допомагає. Дякую вам. Я ганаруся кожним і кожний, хто переходить на білоруську мову і виховує діток у білоруських традиціях. Я ганаруся нашими політв'язнями. Многие з них вышли на свободу и одразу включились в боротьбу. И сегодня меди тут поруч со мной Сергей Тихановский, який... Ой, что так покажи снова! Сергей просыпается каждую раницу и кажет: я не могу спать. Уже 1 годины раницы и у меня будет каждый день. И каже, я не могу спать, бо и думаю, что еще я могу робити.
беларускай дыяспорай. За апошнія 3 гады беларусы замежжа ахвяравалі больш на беларускіх добраахвотнікаў і полк Каліноўскага, чым сабралі на уласна беларускія справы. І гэта паказвае, наколькі для нас важная Украіна і яе лёс. Дзякуй вам, беларускія дыяспоры. Я ганаруся тымі, хто працягвае супраціў. Я ганаруся тымі, хто працягвае супраціў нашымі кіберпартызанамі. Тымі, хто збірае доказы злачынстваў рэжыму, такімі арганізацыямі, як Белпол і НАУ. І ганаруся нашымі журналістамі і праваабаронцамі. Ганаруся нашымі міжнароднымі саюзнікамі, якія ўсе 5 год нас падтрымліваюць у нашай барацьбе. І ў прыватнасці я ўдзячная Польшы, ураду, парламенту і людзям за тое, што прымаеце беларусаў, а таксама бароніце наш гонар на міжнароднай арэне. Дзякуе, Польска! Я ганаруся беларусамі вашай стойкасцю і адвагай, крэатывам і вытрымкай. Я ганаруся, што той дух 20-го году працягвае жыць. У мяне спадарства няма адказу на пытанне, калі ўсё гэта скончыцца. Калі падзе рэжым, калі скончыцца вайна, калі мы вернемся дадому. Але я свята веру, што сваёй руплівай часам працай мы можам і павінны набліжаць гэты момант. Нездарма кажуць, што мы нацыя партызанаў. Нават у самых складаных умовах мы не опускаем рук. Мы не крычым, што ўсё прапала. Мы проста працягваем барацьбу і ўрэшце дабіваемся сваіх мэтаў. У бліжэйшы час сітуацыя вакол Украіны будзе мяняцца. І гэта новая сітуацыя можа адкрыць для нас акно магчымасцяў. І мы павінны усе разам з вами быць да гэтага гатовымі, і мы павінны трымацца разам. У нас могуць быць розныя погляды, і гэта нармальна. Але мэта у нас з вами адна. Незалежная, свабодная, дэмакратычная і еўрапейская Беларусь. Дзякуй всім. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Дзякуй вялікі! Таксама на гэтую імправізаваную сцэну, на эту пляцоўку хацелася б запрасіць намесніка кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінета, кіраўніка народнага антыкрызіснага ўправлення Павла Павловича Ахматова. Разом нас много, за нами перемога! Живе Беларусь! Я узгадываю 2020, и все ж таки буду узгадывать все життя, Купаловский. Мы выходим купаловцами каля уваходу, и я кажу, что мне соромно, але я ганаруся. Мне было соромно от того, что гэтые так званые силовики, белорусы по национальности, сбивали своих братов и сестер, катовали, укидывали в турмы. Але я ганаруся тому, что столькі миллионов людей, сотни тысяч тады вышли на улицы белорусских городов, нават вёсак, каб бараніць свободу, свое право на жыццё.
ці мне сорамна за іх сёння. Няхай будзе гэта іх сорам, гэта іх пагарда, гэта іх адказнасць, але я ўсё роўна ганаруся. Ганаруся вамі і дзякую вам, беларусы замежжа, што вы працягваеце змагацца. І гледзячы на тое, што Лукашенко уже сваімі рукамі дацягнуўся тут да еўрапейскіх гарадоў, вы выходзіце і выказваеце сваю пазіцыю. Я ганаруся палітвязнямі, якіх тысячы знаходзяцца ў катоўнях рэжыму Беларусі. Я ганаруся усімі беларусамі, бо сёння, калі я прачытаў, пабачыў на канферэнцыі народнае пытанне, што 90% беларусаў, якія выходзілі тады ў 2020-2021, яны бы зрабілі бы сёння тое самае, а можа нават былі больш актыўнымі. І я ганаруся гэтымі беларусамі. Лукашенко повинен ведать. Дякую. Лукашенко повинен ведать, что я скажу по-русски. Лукашенко, ты должен знать, что ты нажил за свою жизнь миллионы врагов. Миллионы белорусов, которые считают себя предателем, врагом белорусского государства и нации. Вся Украина, которая считает весь народ тебя врагом. Поляки, литовцы, латыши, у тебя миллионы врагов. Ты можешь себе это представить? Ты вчера в интервью, которое вчера было опубликовано The Time, Савику Шустеру сказал: ну подумаешь, да, мы простили немцев. Да, мы простили немцев, но мы не простили Гитлера, мы не простили нацизм, и мы не простим Лукашенко. Мы не простим Лукашенко. І скільки би ще здоров'я не спотребилося, наша команда и наша лидерка Светлана Тихановская, все мы будем домагаться отказности. Я маю гонор за усіх нас. І я, ведаеце, чаму, на чым ён аснованы? Ён аснованы на моралі, бо мы зрабілі моральны выбор. Выбор нашего сумлення, бо мы змагаемся за кожнага і кожную, а увогуле за всю нашу державу. Республика Беларусь. Живе Беларусь! Латушка зажигая, а у Лукашенки няхай подгорая. Дякую, Павел Павлович, сапраўды зажглі, так бы мовіць. Не ведаю, наколькі там подгарела, я думаю, мы гэта заўтра убачым все ў навінах, альбо, можа, яшчэ сёння ўвечары там будуць нейкія забаўныя каментары. А зараз хацелася б запрасіць на гэтую імправізаваную сцэну Артёма Брухана, кіраўніка координацыйнай рады, спікера координацыйнай рады, калі ласка. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! 5 год прайшло, 5 год. Але глядзіце, ідэя дэмакратычнай Беларусі жыве, як і жыве Беларусь. І людзі, галоўныя носьбіты гэтай ідэі. І вось яны сёння здесь. Вось яны сёння крычаць: «Жыве Беларусь!» І вось гэтыя людзі працягваюць барацьбу 5 год, не гледзячы на ўсё тое, што рэжым робіць з імі, з іх роднымі, з іх блізкімі, і гледзячы на тое, што кажа прапаганда, што нам павінна здасца, мы павінны стаць на калені, прыпаўзці, але барацьба трывае. І гэта ідэя дэмакратычнай, а зараз яна дадалася яшчэ незалежнай, сапраўды незалежнай Беларусі, трымае і дае нам сілы. І я заклікаю нас працягваць гэтую барацьбу да самай перамогі дэмакратычнай, незалежнай, вольнай Беларусі. Жыве Беларусь! Верим, можем! Переможем! Верим, можем! Переможем! Верим, можем! Переможем! Верим, можем! Переможем! Я бачу, усе настроіліся на добры рытм, так? Таму падобна, што зараз моя чарга запрасіць сюды музыкаў, беларусаў Варшавы, тых людзей, якія штотыдзень выконваюць вельмі важную для не проста беларусаў, увогуле для ўсіх рухаў супраціву па ўсім свеце, ўсіх людзей, якія жадаюць пераменаў у сваіх краінах. Калі ласка, беларусаў Варшавы я сюды запрашаю, якія выканаюць песню, сімвал пратэснай актыўнасці і сімвал супраціву муры.
Я спадзяюся, што вы ўсе да гэтага выканання далучыце. Калі ласка, долучайтеся, падтрымайце нас. Мы заўсёды спяваем гэтыя песні. Калі ласка, стоп! Так, ёсць. Ну што, можна? Можна. Ён быў натхнёны і малады, іх не злічона было. Ён на площі вёл гарады з песні, што блізка з котлом. І запальвалі свечкі яму, плыў понад плошчаю дым. Ён спяваў, зруйнуем турму, яны спявалі за ім. Разом! Разбуры, турмы, муры, прагнеш свободы до вяры. Мургутка рухне, и поховае свет стары. Разбуры, турмы, муры, прагнеш свободы до вяры. Мургутка рухне, и поховае свет стары. Весновый на памяти спел, если по улицам так, что вдруг кипело и гнев кипел, и сердце стукает так. И 100 тысяч долоня пыры, ворога убил наповал, и шли на буры по всем свете старым, а он все грав и спевал. Разбуры, турмы, муры, прагнеш свободы до вяры. Мургутка рухне, и поховае свет стары. Разбуры, турмы, муры, прагнеш свободы до вяры. Мургутка рухне, и поховае свет стары. А всей Беларуси поднялся народ, свободу свою отстоять. Одиною метою снялся наш дух, темру светлом разгонять. Браты и офицеры, мы один народ, мы разом живем на земле. Храните сумленный выбор свой, не хочем мы этой войны. Прощите, сябры, мы за правду идем, и мкнемся до счастья своего. І мара народа в країні життя, просто как добро было. Моцний грухот нестомлених рук, роди ідуть і йдуть. Ми, білоруси, ми з миром идем у світлий сонячний путь. Мургутка рухне, и поховае свет стары. Разбуры, турмы, муры, прагнеш свободы до вяры. Мургутка рухне, и поховае свет стары. Разбуры, турмы, муры, прагнеш свободы до вяры. Мургутка рухне, и поховае свет стары. Мургутка рухне, и поховае свет стары. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Слава Україні!
в нашай агульнай беларускай справе, што яна аб'ядноўвае людзей абсалютна розных поглядаў, розных падыходаў да жыцця і розных палітычных плыняў. У тым ліку і, напрыклад, анархістаў, з якімі шмат каму, зноў жа, людзі маюць розныя погляды, але сярод нас ёсць зараз прадстаўнікі анархісцкага руху, якія таксама разам з намі, разам з усімі беларусамі змагаюцца супраць рэжыму Лукашэнкі, і я хачу запрасіць сюды аднаго з прадстаўнікоў гэтага руху Юрыя і перадаць яму слова. Калі ласка. Вітання, шановні. Пратэст 20-го году – гэта не толькі ўспамін, гэта вельмі важны досвед, які патрэбны нам да будучага змагання. Можна бясконца спрачацца пра тое, чаго ў той момант не хапіла нам для перамогі ў тыя часы. Ці то досведу, ці то рашучасці, можа, чагосьці яшчэ іншага. Але ёсць тое, што дакладна вырвала гэты пратэст з шэрагу іншых. Ніводзін папярэдны пратэст, нават самы скаардынаваны, нават узначалены самымі вядомымі беларускімі апазіцыйнымі дзеячамі, не быў параўнальны па масавасці, па працягласці, па геаграфіі распаўсюду з пратэстам 20-го году. І гэта таму, што ў таго пратэста была таксама яшчэ адна адметнасць. Гэта ініцыятыўнасць кожнага. Мы не перакладалі адказнасць, не чакалі, мы рабілі, кожны рабіў сваю справу, і менавіта таму мы былі на кожнай вуліцы і ў кожным двары. Трэба памятаць гэты досвед для будучых змаганняў, не перакладваць адказнасць, памятаць, што на кожным з нас ляжыць персанальная адказнасць за змагання таксама, і трэба далучацца. Бо пратэст 20-го году не ўзнік на пустым месцы. Хваля народнага супраціву абапіралася таксама на досвед папярэдніх пакалений, на досвед тых, хто змагаўся нават у самыя змрочныя часы. Таму і мы зараз павінны не чакаць, мы павінны рыхтавацца, мы павінны дзейнічаць, ужо зараз рабіць кожную сваю маленькую справу. Бо нават калі рэжым захістаецца ад нейкіх знешніх фактаў, знешніх абставін, то толькі ад нас залежыць, як мы скарыстаемся гэтым. І ў той момант нам патрэбны будзе не лідар, які ведае ўсё аб усім, бо гэта немагчыма, ніводзін чалавек гэтага не можа. Нам будзе патрэбна цэлая краіна баявых адзінак, самадастатковых, якія гатовыя дапаўняць і падтрымліваць адзін аднаго. Хто сам кіруе вызваленнем, а не выконвае зважаты, пачне да вызвалення шлях і не пазнае здраду. Таму дзейнічай, рыхтуйся, самаарганізуйся. І памятайце, мы разам на слога, за нами перамога! Мы разам на слога, за нами перамога! Мы разам на слога, за нами перамога! Мы разом на слога, за нами перамога! Живи Беларусь! Дякую вялікі. А зараз сюди таксама маю запрасіць прадстаўніцу Беларускай асацыяцыі палітвязняў да волі, палітзняволеную Антаніну Коновалову. Добрый вечер. Я как от лица политзаключенным хочу сказать, наверное, некоторые вещи. Может, они кому-то не понравятся, вы меня сразу простите. А когда мы выходим, нам очень часто говорят, что мы остаемся в 2020 году. Дорогие мои, мы живем воспоминаниями 2020 года, которые нам очень дороги. 5 лет прошло. Это очень много. Люди, которые сидят, они ждут, что их в скором времени отпустят. Я думаю, что в ближайшее время так и будет. Я точно так же, как и вы, не хочу, чтобы наши люди в Беларуси становились героями плакатов. Они должны быть рядом с нами. Они должны помогать нам идти в нашу страну, вернуться. Живи Беларусь!
Свободу творить песням! Свободу творить песням! Свободу творить песням! Дякую, Вікі. А зараз нас чекає ще одна культова річ. Я на самой справі, ну от назвою називається не буду, оскільки, мені здається, абсолютно всі довідать. Сподіваюся, ви так само підтримаєте наших виконавців. Это Алексей Шкуропадский, музика, український удар, удельник гурта «Фрам». Якого часто можна вважаю почути, і ось туди, мені здається, зараз буде якраз вільний дарити. Ви готові співати? Так! Я не чую вас! Так! Я хочу вас почути! Ви готові? Так! Маестро! Міні-диск! Слава Україні! Поважане господарство, в першу чергу, так само ось, першу вже була, вже в опошню чергу, хочеться, ведаєте, що сказати? Конечно, хочеться сказати вам дякую. Дякую всім тим, хто прийшов білим, хто прийшов з квітками, хто ввогуле прийшов для того, щоб черговий раз показати, що білоруси є. Это вельми важно.
показывать, что мы присутствуем, что мы не сникли и что мы готовы отстаивать свою батьківщину, свое право на то, как людьми зваться. Так что дякую вам всем великие, давайте вы подякуете сами себе так само. Живе Беларусь! Так. Але гэта таксама яшчэ не ўсё. Таму што праз полторы гадзінкі у 18:30 в беларускім доме намечаецца і кепскі працяг гэтага святкавання. Там таксама выступяць всім знаёмыя выканаўцы, і Папа Бо, і без назвы, і таксама Чин-Чин Channel будзе, і таксама будзе гурт «Дай дарогу» в асобе Юрыя Стыльскага, таксама сімвалічная культавая асоба для нашага пратэсту і змагання. Так што я вас усіх заклікаю далучацца і працягваць адзначаць гэты дзень, я не скажу святкаваць, але адзначаць яго належным чынам. Живе Беларусь, подарство! Ну и, конечно, запрашаю всех завтра долучиться до другого дня конференции «Новая Беларусь». Кому цікаво, знойдите все подробности на сайте офиса Светланы Тихановской. Так само там же, я думаю, зарегиструйтесь. Всех чекаем, сподіваюся, что будет цікаво. Нет, почекайте, что значит сподіваюся? Гарантую, что будет цікаво и корисно, потому что вы просто не только сможете послухать, а и принять удел в меркованиях, поделиться своими идеями, своими планами и вось так само в любой форме выказать, чим вы задоволены ці не задоволены от працы белорусских демократичных сил и, як вы бачите, поляпшение гэтай самой працы. Так что дякую вам всем еще раз и живе Беларусь! Шановне господарство, на гэтым наше мерапрыемство, на жаль, скончылось. Але, яшчэ раз скажу, мы вас запрашаем у беларускі дом. Там будзе вельмі добрая імпрэза. Не толькі спевакі, але ж і дранікі за донат ад палітвязняў. Ну і яшчэ кое-што. Таму прыходзьце, калі ласка, усе ведаюць, дзе знаходзіцца Белдом. І также я таксама запрашаю усіх. Мы кожны тыдзень, кожную нядзелю збіраемся на помніку Каперніка. Прыходзьце, калі ласка. Дзякуй. Жыве Беларусь! Нема. Кам'яний тут дуже.